Што б хто ні казаў, а гісторыя і культура ствараюцца менавіта асобамі. Гэтыя словы належаць народнаму паэту Беларусі Рыгору Барадуліну. Яго і самога можна аднесці да плеяды такіх асоб. Рыгор Іванавіч пакінуў нашчадкам не толькі шмат унікальных кніжак вершаў, якія трэба чытаць сэрцам і душой, але і, па словах Васіля Быкава, крыніцу нацыянальнага натхнення, крыніцу спрадвечнага духоўнага набытку. А яшчэ Барадуліна называюць чарадзеем беларускай мовы. Валодаць беларускім словам лепш за Рыгора Барадуліна проста немагчыма. «Без мовы я нішто», гаварыў Рыгор Іванавіч. «Няма мовы, няма паэта. Беларускае слова для мяне абсалютна ўсё. Я ім дыхаю, я ім бачу, я ім гавару, я ім жыву, я ім хаджу. Я не ўяўляю сябе без беларускага слова. Адабраць яго ад мяне, я буду нямы, глухі і нерухомы. Я буду мёртвы». Мы ведаем са слоў Барадуліна, што ў яго жыцці было тры вялікія любові: Бог, Беларусь і маці. Але была яшчэ адна, якая не меркла на працягу ўсяго яго жыцця. Гэта любоў да малой радзімы, да Ушаччыны. Ён напісаў у вершах кожны куточак вушацкай зямлі. Паэт шмат гадоў жыў у Мінску і наогул пабачыў вялікі свет, але душа яго заставалася тут. Ужо ў сталым узросце паэт казаў: «Я ў Мінску чужы, я тут як у камандзіроўцы, я ратуюся толькі словам, думкамі ж, успамінамі там, у Вушачах, там мае карані і моя душа». Так, гэта там маці перадала паэту найвялікшы дар: мову з вушацкай падсветкай, з вушацкім прысмакам, мову, якая ўвабрала ў сябе і задуменнасць незлічоных азёраў, і развагу бароў, і шчырасрэбны позвын крыніцаў, які выпраўляюць у свет упаўнелыя рэкі і рачулкі. Да аднаго свайго верша малады 33-гадовы паэт абраў словы Жуля Рэнара: «Мая радзіма — гэта там, дзе праплываюць самыя прыгожыя аблокі». А далей барадулінская. З-пад нахмураных броваў даспелага жыта палыхае блакіт азёр. Край прыветлівы, сэрцамі продку абжыты, зноў спазніўся, прымаю дакор. Васільковы спакой, смутак верасу сіні, палыновая памяць тугі. Без мяне на лугах мурагі пакасілі, без мяне стагавалі стагі, без мяне да Пятра венікаў навязалі, узялі зялёны аброк з бяроз. Адгуло, адплыло маё лета вазамі, звонка рэхае, я не збярог. Партызанскага бору распагоджаны выраз, нізка дзікія гусі ляцяць. Толькі дзіву даешся, калі гэта вырас з камізэлькі сваёй бацян. Засынае аер, шлях курыцца далёкі, слонку хочацца клікнуць: «Вуть-вуть». Нават страшна дыхнуць, маладыя аблокі над Ушаччынай ціха плывуць. А ўжо пазней, амаль на восьмым дзесятку, паэт напіша: «Тут спакоем сена сноў растрэсена, кнігаўка над кнігай лёсу плача, Рым рыпіць расчулена бярэзіна, шэпча стрымана чарот, Вушача». 24 лютага дзень нараджэння апошняга народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна. Незабытыя не старэюць.